гэтых спектаклях могуць удзельнічаць усе, асабліва калі вы студэнты, калі вы любіце тэатр. А паглядзеўшы раз у год прагляд студэнцкіх тэатраў, тэатральны куфар, які распачаўся ў сталіцы 18 лістапада, з лёгкасцю можна зразумець, якія праблемы моладзь сёння турбуюць. Сёлета фестываль мае дэвіз «Парушаем раўнавагу» і пашырае свае межы да 9 краінаў. Александра Дорская. Спектакль Марыя Зайтун на інданезійскай мове, але адчуць іншую культуру можна і без словаў. Праз спевы і танцы акторы распавядаюць сумную гісторыю простай дзяўчыны. Госці з Інданезіі, а таксама з Непалу упершыню на тэатральным куфры. Фестываль ужо 16-й год збірае ў БДУ таленавітую моладзь з усяго свету. За гэты час тут выступілі студэнцкія тэатры з 65 краінаў. І сёння для куфра важная не толькі геаграфія. Сёння мы ставім першай мэтай гэта якасць тых прац, якія прадстаўлены, якія мы адбіраем. Таму ў гэтым годзе не шмат у нас тэатраў, не так, як звычайна. Гэта ўсяго ж 12. Канцэпцыя гэтага года «Парушаем раўнавагу», і мы намагаемся гэта рабіць з нашай праграмай. Сёлета акцэнт на пластычных спектаклях. Іх у афішы амаль палова. А вось нацыянальная праграма не шматлікая, толькі 3 калектывы. Затое сучасную беларускую драматургію можна пабачыць у пастаноўцы замежных гасцей. Са спектаклем «Ураджай» паводле п'есы Паўла Прашко прыехаў тартускі студэнцкі тэатр. Рэжысёр Калеў Куду у шматзначнай камедыі бачыць выказванне на тему экалогіі. Он очень четко видит наш мир, так и в деталях видит наш мир. У него много пьес я оставил. В основном они такие экзистенциалистические, абсурдные такие пьесы. И такая эстетика мне нравится. Павел Прашко и спектакль «Урожай». Не так давно гэтая пьеса была прэзентавана ў Купалаўскім, таму у нашых гледачоў есть магчымасць параўнаць 2 версіі гэтай пьесы. Бяруць удзел як аматарскія, гэтак і прафесійныя тэатральныя калектывы, тыя, у якіх граюць будучыя акторы і рэжысёры. Журы ацэньвае іх асобна ў 5 намінацыях. А вось гран-пры фестывалю, як заўжды, вызначаць гледачы. Наперадзе яшчэ 3 дні фестывалю, насычаныя эмоцыямі ды эксперыментамі маладога тэатру. Квіткі каштуюць 6 рублёў. А сюрпрызам стане спецыяльны госць, тэатр кінаактора Імя Туманішвілі, адзін з найлепшых у Грузіі, які 24 лістапада сыграе спектакль «Лысая спявачка» паводле ЮНЕСКО на сцэне Палацу прафсаюзаў. Александра Дорская, Белсат. Дадам, што да дня фіналу да 24 лістапада спектаклі студэнцкіх тэатраў можна глядзець на 4 сталічных пляцоўках, у тым ліку на адной новай. Арт-прастора БДУ адчынілася літаральна напярэдадні фэста і знаходзіцца яна на вуліцы Кастрычніцкай. Тым часам прафесійную сцэну краіны ўзбагаціў сёння тэатр імя Якуба Коласа ў Віцебску. Літаральна сёння там прэм'ера камедыі «Мая жонка падманшчыца», які тэатр прымеркаваў да свайго 93-го дня народзінаў. Разгледзець падарунак з кулуарных ды сцэнічных бакоў паспеў ужо Віктор Старавойтаў. З прыходу 3 гады таму новага мастацкага кіраўніка Міхася Краснабаева у тэатры новая традыцыя – азначаць дзень народзінаў прэм'ерай. Ну і мы кожны год стараемся гэта 21 лістапада зрабіць, і каб гэта было і на дзень тэатра, і нам прэм'еру адзначыць. Таму мы, так сказать, 2 в адным, як кажуць, заўсёды гэта робім. Раз я пачала хлусіць, то, на жаль, даводзіцца працягваць. Прызнаецца галоўная гераіня і кагосьці няўлоўна нагадвае. Магчыма, герояў Шварца. Але слыннай п'есе «Мая жонка падманшчыца», оригинальная назва «Baby Mine» – «Детка моя», американской акторки и драматурга Маргарет Мэйю больше за 100 годов. У першай пастаноўцы яна вытрымала амаль 250 показаў, а в беларускім музычным тэатры под назвай «Моя жонка Ілгуня» трымалася ў рэпертуары 25 сезонаў. Спектакль даўно класіка. Камедыю ставяць ува ўсім свеце. Это что, все мои? Пожалуй, не выйдем. Катя, это правда? Это все наше? Наши, Уильям, наши. Але з метамарфозамі. Рэжысёр пастаноўкі Міхась Краснабаеў прызнае, што арыгінальны тэкст змянялі і часта ўжо на сцэне. Тут же заўсёды камедыя становішча, як чалавек, патрапіўшы ў складанае становішча, як ён знаходзіць выйсце з яго. І нам цікава за гэтым сачыць, і адсюль нараджаюцца ўсе камедыйныя моманты. Гэта самае дарагое, калі гэта у артыста адбываецца, а не на ўзроўні тэкста.
Выбор для прем'єри зразумелы. Комедии забяспечваюць кассовый сбор. А тема п'есы Мэйо вечная. Адносіны ўнутры пары, недавер, бясконцая рэўнасць і нявінная хлусня, з якой складана выбрацца. Гэтая камедыя «Моя жонка-падманшчыца», нягледзячы на назву, яна мае вельмі моцную лірычную аснову і закручаная на дзецях, на любові да дзяцей, на жаданні і на расказе пра тое, чаму сям'я заводзіць дзяцей, як гэта прыемна, як гэта добра і што трэба, каб дзеці былі ў нашым жыцці, без іх ніяк. Віцебскі тэатр не пазбягае сур'ёзных тэмаў. Але, як кажуць самі тэатралы, часта драматычныя творы не заўжды вытрымліваюць больш за 5 паказаў. Прэм'еры «Моя жонка-падманшчыца», а таксама тэатру ў дзень яго нараджэння пажадаем доўгага жыцця і вечнага шоу. Віктор Старавойтаў, Белсат. Дахі мястэчак, стрэхі вёсак, вежы, замкаў і палацаў, гонкі храмаў, звонкі адгалосак. Цудоўны тэкст Сокалава Воюша да Паланы Звагінскага, як быццам бы з вышыні птушынага палёту, малюе нашу краіну. І менавіта гэтыя словы і вобразы ўзнікаюць, калі гартаеш новы альбом Дзяніса Романюка «Беларусь, храм і краявід». Як змяняецца краявід, калі ў ім з'яўляецца святыня? Пра свае ўражанні ад новага альбома распавядзе Галіна Бакунчык. Спалучэнне нябеснага і зямнога, храмы і краявіды. Унікальны альбом вядомага фотамайстра пра сакральную Беларусь. Дуэт храму і краявіду. Так аўтар тлумачыць змест фотоальбому поўнага шыкоўных здымкаў. Раманюк рыхтаваў альбом каля 2 дзесяцігоддзяў, зафіксаваўшы ва ўнікальных сваёй прыгажосцю ракурсах амаль 60 беларускай святыняў, дзве з якіх ужо не існуюць. Кожны раз шукае добры кадр, вочы ўвесь час спынялись на вершалінах бажніц. І я ўбачыў, што бажніца і беларускі краявід гэта дзве як бы непадзельных вяршыні. Калі можна сказаць, што бажніца гэта вяршыня калектыўнай творчасці чалавека, створаная для Бога, для яго ўслаўлення. Ну а прырода, ну і краявід у маім выпадку як мастака, гэта боская вяршыня, якая нас радуе. Альбом «Беларусь, храм і краявід» стаўся каштоўным гістарычным дакументам яшчэ да таго, як трапіў у рукі чытача, кажа суаўтар тэкставай часткі Сергей Харыўскі. Гэта дакумент пра тое, сведчыць, як выглядала наша краіна, ну, скажем, 10 гадоў назад. Так, это краіна пачатку 21-го стагоддзя. Дзяніс Раманюк – прадаўжальнік традыцыяў свайго бацькі, фотографа і этнографа Міхася Раманюка. На прэзентацыю альбому сабраліся прыхільнікі творчасці майстра. Талент у дэталях. Вось гэтыя дэталі, дробязі, яны даны яму у поўнай ступені. Набыць фотоальбом можна на аўтарскай сустрэчах і ў распаўсюднікаў кніг. Наступная прэзентацыя ў Менскай акадэмкнізе 27 лістапада. Галіна Бакунчык, Белсат. Выстава Віктара Альшэўскага ў Магілёве падзея не шараговая. Мастак родам з Бялынічаў слаўны ва ўсёй краіне, жыве ў Менску, а магілёўцаў радуе выставай у 3-й раз. Затое адразу вельмі эфектна вавілонскай вежай. Вольга Васильева. Выстава «Пункт прыцягнення» багатая. Творам Віктара Альшэўскага аддадзеныя 4 залы музею і нават некалькі калідораў. На карцінах сюжэты сусветнай гісторыі ды сучасныя вобразы. Беларускіх матываў нешмат, хоць мастак і прызнаецца ў любові да айчыны. Нема лепшай краіны, чым наша радзіма, таму што я многа падарожнічаў ва ўсе краіны свету, Цейлон, я маю на увазе Камчатка, а Еўропа ўся і далей. Гэта гаворыць пра тое, што мы нічым не адрозніваемся, нічым не горшыя. Наадварот, лепшая. Цэнтральная праца выставы вялікая, больш за 4 метры вышынёй вавілонская вежа. Эфектная спіралепадобная канструкцыя яднае сімвалы шмат якіх культураў і эпох, сімвалізуючы іх сугучча ў сусветным кантэксце. Беларусь прэзентуе мірскі замак, які, на думку Альшэўскага, візуальная візітоўка Беларусі. Я такім чынам паказваю, што не толькі лапці тыпічная з'ява ў нашай гісторыі, а што высокая культура, высокі інтэлект, высокая свядомасць. Вавілонскую вежу Альшэўскі будаваў ажно 15 гадоў. Элементы вымагалі руплівыя апрацоўкі, і да іх варта прыгледзецца. Для знаўцаў сусветнага мастацтва гэта свайго роду квіз, а для аматараў шматмернае сімвалічнае падарожжа. Вавилонская башня – это вообще, это можно, наверное, вот тут не один круг пройти вокруг и что-то еще новое для себя находить. Очень интересный художник. Я, конечно, поражена, что такая выставка у нас проходит. Вот эта вот серия «Лувр», конечно, видно, как люди ходят по музеям
и как они воспринимают то, что там собрано в том же Лувре. Альшевский – майстер компиляций. На ягонай картине «Звонок з Лувру» музейный экспонат оживая и начинает контактовать с реальностью. Виктор Альшевский в этом преуспел. Он очень-очень умеет аккуратно, очень тактично соединить современность и историю, классику и сегодняшний день. Это и смартфон, и чашечка кофе, и Венера, у которой уже есть руки. Венера в Лувре, она вообще без рук. Зразумець і асэнсаваць творы Віктора Альшевскага няпростая праца. Выставу ў Магілёўскім музеі імя Паўла Масанікава мастак назваў «Пункт прыцягнення». Бо дзе б ён не жыў, ягоным магнітам застаецца вёска Вугольшчына Бялыніцкага раёну Магілёўшчыны, малая радзіма мастака. Ольга Васильева, Магілёў. Тэма малой радзімы гучыць гэтымі днямі і ў Гомлі, хоць хутчэй не гучыць, а адгукаецца. На выставе, якую наведаў Олег Рудавусаў, ажывае атмасфера старога гораду у старых і, што істотна, аматарскіх фотаздымках, без рэтушы і без ідэалогіі. У музеі аўтографа Цэнтральнай гарадской бібліятэкі імя Герцена адчынілася выстава «Горад, які паўстаў з руін». Шырэйшыя вуліцы і мікрараёны замест пустак. Гомель рос пасля вайны і, як большасць беларускіх гарадоў, нешта незваротна губляў. Але засталася памяць, якая можа натхняць не толькі архітэктараў. 50 здымкаў з калекцыі Александра Весніна ды Ігора Штэрмера даюць магчымасць адчуць атмасферу ў Гомлі сярэдзіны 20-го стагоддзя, убачыць жывое аблічча горада, не прычэсанае дзяржаўнай ідэалогіяй. А здесь запечатлен город, даже если где-то сняты люди, попадает кусок здания, часть улицы, которых уже нет, сведения о которых не остались нигде, они не описаны. Где-то кто-то вспоминает, что был какой-то дом. Сейчас его не существует. Он снесен, построено что-то новое. Для архитекторов, для историков, это вообще клондайк. Збірае старыя здымкі Александр 8 год. У яго калекцыі больш за 15 тысяч фота, якімі ён ахвотна дзеліцца. Не меншая каштоўнасць часта каментары гараджан. Людзі звяртаюць увагу на колішні помнік Леніну і Сталіну, які дэмантавалі ў часы адлігі, ці ўлюбённую скульптуру аленя перад палацам Румянцевых Паскевічаў, які тады быў домом піянераў. Пазнаюць і сваякоў. Дедушка мой родился в позапрошлом столетии. Понимаете, вдруг через 60 лет мы его увидели в интернете, на фотографии. Это, конечно, был шок. Я там не могла спать ночь, потом как-то от неожиданности такой. Большасць здымкаў на выставе зроблена дзецьмі з фотагуртка пры доме піянераў. Але фотамастацтвам тады цікавіліся і дарослыя. Цяпер гэта артефакты, важныя кожны по-свойму. Прошло 60 лет. Это, можно сказать, чья-то жизнь прошла. Это для многих это их не детство. А в детство всегда приятно попасть, вспомнить. Вернуться ў мінулае і угледзецца ў нератушаваны Гомель можна будзе да 10 снежня. Олег Рудавусаў, Белсад.